Некоторые недосведченные люди кажут, что была летняя резиденция нашего славутого белорусского композитора Михала Кляфаса Агінска знаходилась у Польши. Дык вось, панове, каб потрапить у летнюю резиденцию белорусского композитора Агінска, зусім нават не трэба пераходзіць ніякую мяжу, а трэба, панство, дойти только до вёски Ручица, дзе калісьці знаходзіўся маёнтак агінскіх Ганута. І вось я тут, вёска Ручица, Вілейскі район, Мінская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Дзень добры, панове! Тадеуш Агінскі, ці як сябры яго называлі Тадзік, ён быў такі хлопец вельмі неардынарны. Ён, уявіце сабе, ўжо 20 гадоў выбіраецца дэпутатам на двухтыднёвы варшаўскі сойм. І вось там Тадзік даў дык даў. Ён быў сярод тых нешматлікіх, хто гэты сойм сарваў. Але нягледзячы ні на што, кар'ера яго рухалася вельмі імкліва. І ўжо 30 гадоў Тадеуш Агінскі становіцца сенатарам і кашталянам Трокскім. У Тадеуша Агінска было шмат розных маёнткаў, але вось перавагу ён аддаваў менавіта Гануце. Яна вабіла яго больш, чым усё на свеце. І вось менавіта тут ён і вырашае ў 1755 годзе пабудаваць сабе летнюю рэзідэнцыю. І дзеля гэтага запрашае сюды не абы каго, а знакамітага італьянскага архітэктара Абрахома Гену. А Абрахом Гену тады сябраваў з нашым беларускім прафесарам Віленскага універсітэта і знакамітым астраномам з Тамашам Жаброўскім. І вось італьянец Гену разам са сваім сябрам беларусам Тамашам Жаброўскім распрацоўваюць праект, і за 10 гадоў вось тут, у Гануце, паўстае цудоўнейшы палац. У стылі позняга барока з элементамі рокако. І вось кажу вам, панове, што мастацтвазнаўцы сцвярджаюць аб тым, што палац у Гануце быў шэдэўрам рокако. Ну, на вялікі жаль, як вы, панове, зразумелі, палац за нашых дзён не захаваўся, але дзякуючы Напалеону ордзе мы можам пабачыць, як ён выглядаў раней. А выглядаў ён вось так. Вось гэта каплічка калісьці стаяла якраз перад уваходам у палац. Будаваў яе таксама архітэктар-італьянец Гену ў стылі барока. І яшчэ гадоў 20 таму назад у каплічцы ў сярэдзіне стаяла скульптура Маці Божай. І вось на вялікі жаль гэтая каплічка, гэта і ёсць тое нешматлікае, што засталося ад палацава комплексу Агінскіх. Памёр воевода Тадеуш Агінскі 25 лістапада 1783 году. Вось тут, у сваім маёнтку у Гануце. Але вось пахавалі яго не тут, а пахавалі яго ў Вільні, у былой нашай сталіцы, у склепе капліцы Божага цела, побач з касцёлам святога Яна, якую ён сам і пабудаваў. Пасля смерці Тадеуша ягоныя маёнткі ўсе там і Маладзечна, Залессе, Ганута адышлі да ягонага малодшага сына Францішка Агінска. А ў 1814 годзе у Гануце пачаў уладарыць унук Тадеуша. Гэта славуты беларускі кампазітар Міхал Кляфас Агінскі. Міхала Агінска, гэта чалавека дабрэйшай душы любілі ўсе і плакалі, калі
ён быў вымушаны зноў жа пакінуць сваю радзіму, таму што царскія ўлады пачалі арыштоўваць ягоных сяброў. І вось, каб пазбегнуць арышту за удзел у тайным таварыстве філарэтаў, ён быў вымушаны паехаць адсюль. І вось, пакідаючы гэтыя мясціны ўлетку 1822 годзе, Міхал Клеафас Агінскі і напісаў свой знакаміты паланэз «Развітанне з радзімаю». Напісаў на яго, пакідаючы гэтую радзіму, за якую змагаўся і дзеля якой жыў. І называў сваёй радзімаю ён менавіта Беларусь.